Асобны раздзел прэзентуемага зборніка называецца «Архіўныя матэрыялы сельскай бібліятэкі вёскі Дуброва». Старонкі 251-253. Падчас працы, дарэчы, гэта больш за 40 год, бібліятэкарам Бусел Людмілай Фёдараўнай сабрана нямала аўтэнтычнага фальклору. Гэта звесткі пра абрады, прыказкі, прымаўкі, песні, тапонімы, дыялекты, прыкметы. На жаль, час не стаіць на месцы, і многія з тых, ад каго гэта запісана, ўжо няма на гэтым свеце. Але паводле іх успамінаў складзены картатэкі, альбомы, выдадзены буклеты. 13 гадоў бібліятэка мае свой блог «Буква» у інтэрнэце, на старонках якога змешчаны матэрыялы пра сучаснае і мінулае вёскі Дуброва і наваколляў. Давайте зноў паслухаем рассказ ад першай асобы. Першай асобы. Яшчэ адна рэмарка. Шмат цікавых песен. Мы ўжо бачылі Волю Сцёпу, нашу, якая засталася ў нашай памяці. Шмат цікавых песен у свой час я запісала менавіта вот ад Бусел Степаніды Ефімаўны. Яна прыходзіла да мяне ў бібліятэку, спявала. Я толькі шкадавала, што мне не было на што запісаць, не было, ну, носителя. Вось, яна 90 гадоў пражыла ў нашай вёсцы і добра спявала. Бабуля Сцёпа расказала, гэтыя песні калісь спявалі на вяселлях, на вячорках і на працы багата тады людзі спявалі. Так працавалась лепей і легчэй. Збіраліся каго-небудзь у хаце, пралі кудзелю, сучылі ніткі, каб весялей і лягчэй было, спявалі. Пра дом, бывала, губы да крыві папапрадуем, как она сказала, папрадуем, кастрыцы рассярэбім. Узімку цёмніца рана, збярэмся, спяваем. Наймалі скрыпача і танчылі маладыя, плацілі музыку, хто яйкі прынясе, хто шматок сала, хто круп якіх. Вось, а ці ведаеце вы, хто такія закасяне і што такое каснік? Я думаю, не ўсе ведаюць. А ў 2025 годзе я ўпершыню пачула гэтыя словы ад Бусел Степаніды Ефімаўны. Вось, і быў такі выпадак, это яна мне рассказывала пра яе сястру, якая замуж пашла у Парычы, праз рэку, у пары, за рэку, короче, Бярэзіну трэба было ў Парычах пераплываць паромам. Вось, было гэта яшчэ ў 30-е гады мінулага стагоддзя, яшчэ да Вялікай Айчыннай вайны. І калі вясельная дружына пераплывала на пароме праз Беразіну, у Парычах каснік нявесты, а каснік, я вам не патлумачыла, гэта такі вяночак, такія стужачкі каляровыя, разнакаляровыя, прыгожваў галаву невесты. І ўсе ахнулі, ну, недобрый знак, потому что ветром падзьмуў ветер і скінуў у ваду каснік, і ўжо яго не злавіць, цячэннем панесла. Але гэтая сям'я жыла добра і шчасліва, на настаўніцы была гэтая сястра бабулі Сцёпы. Раней жа як было, калі ехалі ў сваты альбо шлі, то наперадзе неслі ёлку. Ёлку мы нават фотаздымак нам, вось там вот ёлка і буханка хлеба, у ёй ёлка упіхнута. Куліта хлеба, у яе ставілі ёлку, зялёную хвойку, якая была ўпрыгожана кветачкамі папяровымі. І ёлка, з гэтай ёлкай шлі вот эти вот сваты ў хату. Сярод гурта моладзі, сяброў маладога закасян, потому что шлі за касой, за невестой, вот тыя закасяне. Былі старэйшыя, хто торгаваўся за невесту у вас. І калі прыходзілі во двор невесты, то спявалі: «Закасяне ў двор едуць, а куркі пад печ бягуць, не пужайцеся, куркі, мы вас не чапаем, у вас невеста ёсць, мы выкупаем, яе выкупаем». А сяброўкі маладой імкнуліся зламаць шчычок гэтай ялінкі, якую прынеслі сваты. Была такая прыкмета, што пойдуць замуж, а уже хлопцы баранілі, не давалі ім гэтага зрабіць. Вось, дзяўчынкі, далей. Наступны раздзел выдання мае аўтара гомельскую паэтэсу, члена Саюза пісьменнікаў Беларусі Тамару Кручэнка. У 2019 годзе журналістка пабывала ў вёсцы Зарэчча і напісала артыкул пра вёску Зарэчча Светлагорскага раёна, старонка 288-289. «Нашай долі адгалоскі». Тамара Кручэнка, 2019 год. Вось што піша аўтар. Дарога, якая вядзе ў Дуброву, пераразае вёску на дзве часткі. Знаёмства пачала з карацейшай паловы Савецкай вуліцы, адзінай у Зарэччы. Першы артыкул. змешчаны на старонцы 288, называецца «Иван Михайлович и Евгения Рыгоровна Сироцкие». Вось як распавядае Иван Михайлович. Падчас вайны мы ў Вяльчо хаваліся. Там было балота непраходнае паміж Дуброваю і Зарэччам. Дзе толькі нам, дзецям, разам з маці не прыйшлося хадзіць у вайну. Церабуліны, што за Дубровай, Шкава, Воземля, Гарохавішчы, Бродцы Октябрьскага района, Козловичы Могилевской вобласці. У 43-м сябрам вымушаны былі разуць двух забітых, пераначавалі ў Круках, а каля Чэрніна машына дагнала ваенная. Даехалі, глядзім, а вёскі няма. На месцы нашай хаты толькі ліпа. Па ёй і пазналі селішча. Жылі ў зямлянках, што пабудавалі вайскоўцы. Фронт паўгода там стаяў. А потым зрабіў я тачку з калёс ад нямецкіх матацыклаў. На ёй з сястрой і маці цягалі броўны. Якую-ніякую хату выправілі. Нават печ у ёй склаў нам сусед. У мінулым 2025 годзе бібліятэкар таксама прыходзіла ў Зарэчча да Сіроцкага Івана Михайловича, запісвала яго ўспаміны. Яны змешчаны на старонках бібліятэчнага блога і тэлеграм-канала «Бусел из Дубровы. Заметки краеведа». На жаль, жонка Івана Михайловича пайшла ў лепшы свет. Яго даглядае зараз дачка Надзея. Доўгіх гадоў і шчасця ў кожным дні жадаем мы нашаму земляку. І невялікі дадатак Невялікі дадатак, таму што я, напрыклад, у маі мінулага года з ім пазнаёмілася, пайшла ў Зарэчча. Чаму я такую ставку? Таму што такое, што напісала Кручанка і што ўвайшло ў зборнік, і так здарылася, што і я таксама па тых людзях хадзіла, іх апытвала. Я прыйшла, ён ужо быў незрачы, калі яна ну, апрошвала, ён быў яшчэ 6 гадоў, ён яшчэ быў маладзей. І проціў веку, ну што ж ён будзе адзін малады мужчына, будзе адзін жыць. І перабіраю, у Зарэччы ён жыве і перабірае. Ніхто на душу не ідзе, і ён так расказвае. А тут людзі пытаюцца: «Так а чаго ж ты Жэне не напішаш?» А з той Жэняй ён калісьці сустракаўся, але выйшла так, што была другая смелейшая, і жаніўся ён, а жаніўся з другой, з той Марусяй, якая вот памерла. Вось, і ён пашоў да бацькі вот этой Жэні, узяў адрас, а яна тады, когда ён уже жаніўся, пакрыўдзілася і з вёскі з'ехала, паехала на Урал да сваёй сястры, там 3 гады працавала. І вось ён взяў адрас і напісаў всё, як што з ім адбылося, што вось мальчик, хлопчык, што трэба, вот, ну і давай. І яна піша яму: «Прыеду», і прыехала. І вось з ёй яны пражылі ўсё жыццё, трое дзяцей нарадзілі. Я памятаю, яго працаваў на трактары, і он мне расказаў, што працаваў 27 гадоў на тым трактары ў калгасе нашым «Шлях да камунізму». Вось такая ремарка.